мне было і страшна, і дзіка страшна, і вельмі страшна. Мабыць, апошняе, што я чакала сустрэць у падчас нобелеўскіх мерапрыемстваў, гэта клапоў. Не зусім запланавана. Самы запамінальны здымак з Осла, гэта вось каля крана, вось гэты пакетик з лекамі п'ю. Больш такой магчымасці, верагодна, не будзе ніколі. Хіба што беларусам яшчэ каму-небудзь дадуць. Вітаю, гэта Кацярына, і вы слухаеце праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Бадай, што адной з самых радасных навінаў 2022 года было абвяшчэнне нобелеўскіх лаўрэатаў, сярод якіх і Алесь Бяляцкі. Ён атрымаў нобелеўскую прэмію міру, а потым была нобелеўская цырымонія, туды, куды не трапіў сам Алесь Бяляцкі, бо ён за кратамі. Трансляцыю ўручэння нобелеўскай прэміі нобелеўскіх лекцый, спадзяюся, вы глядзелі. Некаторыя збіраліся раз, каб зрабіць гэта. Вось як гэта было ў Вільні. Але што засталося па-за кадрам нобелеўскай цырымоніі? Вось пра гэтыя моманты, так бы мовіць, бэкстэйдж, і будзе сённяшні наш выпуск падкаста. Але спачатку адкажам на пытанне, хто і як трапіў з беларусаў на нобелеўскую цырымонію ў Осла, і якая праблема тут паўстала. Гаворыць прадстаўніца праваабарончага цэнтра «Вясна» Наташа Сасункевіч. Мы даведаліся, што кожны лаўрэат можа запрасіць 20 гасцей, але нобелеўскі камітэт пакрывае выдаткі фактычна толькі самога лаўрэата і яшчэ адной персоны, якая суправаджае лаўрэата. Ну, там, напрыклад, калі б Алесь быў на свабодзе, то Алесь і яго жонкі. А гэтыя 20 гасцей, які ты можаш запрасіць як лаўрэат, то гэта проста магчымасць там папрысутнічаць. Усе выдаткі людзі несуць самі. І гэта, ну, таксама такі выклік, таму што даехаць у Осла і пражыць там некалькі дзён, ну, не вельмі это і танна, асабліва прыкладаючы на беларускія кошты. І у нас атрымалася атрымаць інфармацыю ад Алеся, каго ён хацеў бы запрасіць. І таму не было складанасці з вызначэннем гэтага спіса людзей, бо я ведаю, што мемарыял суткнуліся, ну, з такой праблемай, што арганізацыя вельмі вялікая, шмат людзей зрабіла ўнёсак цягам гэтай шматгадовай працы, шмат людзей зрабіла свой ўнёсак, і, канешне, хацелася б усіх запрасіць, але гэта немагчыма. А як абраць толькі тых 20, каго запрасіць? Ну, відавочна, гэта не самае простае рашэнне было. І думаю, што прыкладна падобная праблема была і ў цэнтры грамадзянскіх свабод, але з-за таго, што арганізацыя, ну, трошкі меншая па колькасці людзей, валанцёраў і гадах працы, то было трошкі прасцей, але таксама. Так, нагадаем, што разам з Алесем Бяляцкім лаўрэатамі прэміі міру 2022 сталі расійскі мемарыял і ўкраінскі цэнтр грамадзянскіх свабод. А вось так спіс і сфармаваўся. Як мы ведаем, Алеся прадстаўляла яго жонка Наталя Пінчук. Для мяне было цікава, як звязваецца нобелеўскі камітэт увогуле, праз што. На жаль, Наталя сама не памятае, як гэта адбылося. Шчыра кажа, що я вже зараз спробую, прикладаю певне намагання, каб згадати, як це відбулося. Докладно пам'ятаю, що мені дзвонили, мені віншували, ось сябрука перша позвонила, сказала далі. Я стала подымати руку, бо до гэтага не подымала і не бачила, що у мене маса смс-ок. Цалкам верагодна, що до гэтага дзвонили з Нобелевського комітету, і цалкам верагодна, що писали. Але вже потім мені б не було фізічна часу паглядзець, што было перад гэтым. І такое ўражанне, што Нобелеўскі камітэт звязаўся са мной праз некалькі дзён, можа быць, і то не напрамую.
Вот. І там уже з їм медалей я вже починала тримати уже контакт непосередньо. Наталія Пінчук тут узгадала 7 кастрычніка 2022 года, коли білоруси довідалися, що Олесь Беляцкий став лауреатом Нобелівської премії міру. А ось як гэты день успоминає Наташа Сосункевич. Це була п'ятниця, коли 11 годин по Вільні. Може, 10-11, нечто таке. Вельми добре гэта пам'ятаю, тому що на наступний день я з'їжджала у Злучені Штати Америки у поїздку трьохтижневу едукаційну. І у п'ятницю я якраз виїжджала з квартири, повинен був прийти господар квартири. І, звісно, я складала речі, прибирала квартиру, рихтувалася, і тут така новина. І поскольку я доволі часто даю коментарі і виступаю від імені організації у СМІ і публічно, то шмат хто почав мені телефонувати, запитувати коментарі, чи просто ніяку інформацію. І я пам'ятаю, як я розривалася поміж господаром квартири, бытовими справами, які треба було зараз вирішати. У мене були там валізи з речами, які мені треба було перевезти на іншу квартиру. І одночасово я розуміла, ну, до нас зверталися там Аль-Джазіра, BBC, усі СМІ світу, яким, правда, важно було освітити цю тему. І мені так само вельми хотілося, щоб, ну, ось сьогодні обвестили Олеся як Нобелівського лауреата, це важно підкреслити, розповісти про його, бо він не може сам сказати, да? Я його не голос тоді була. Але це був вельми, вельми, вельми складаний день. Почалася підрихтовка до Нобелівської церемонії. Як хвилювалася жінка Олеся Беляцького Наталія Пінчук? Хвилювалася, це сказати мало. Я просто була, да, в такому шоку від того, що може відбутися, що можуть відбутися якісь невірогодні неудачі, чи провали і так далі. І це на мене таким грузом відказності клалося. І особливо вже поїздка і сама церемонія, і виступ для мене були самими такими страшними і відказними моментами во всій цій події. Як справитися з нервами, не ведаю, тому що нерви, звісно, били у мене, емоції били прос край, але, ну, часом так у мене буває, що я можу мобілізуватися. Хоча перед гэтым мені було і страшно, і дико страшно, і вельми страшно. Як Наталія Пінчук ішла до Нобелівської трибуни з гэтымі емоціями, розповідем крышку пазнеї. А зараз ми на стадії підрихтовки до Нобелівської церемонії. Коли я довідалася, що я ось у списі тих людей, кого запросила, мені прийшов ліст від Норвежського Нобелівського комітету з запрошенням. Там треба було зареєструватися, підтвердити свій уділ в різних мероприємствах, тому що там є сама церемонія, потім банкет і ще кілька мероприємств вокруг цього у інші дні. І, звісно, вони дослали великий гайд. По-перше, об тим, що можна робити у Осло, коли раптом тобі не хапає тільки Нобелівської церемонії. А по-друге, звісно, з дрес-кодом. І всі вельми хвалювалися з цим дрес-кодом. Годом, що опрануть, ну, по-перше, як просто виглядати пригожа і залишатися у пам'яті на фотоздимках пригожими і, ну, як це називається, ну, може, на узровні, і, ну, це ще повинно пасувати було в ситуації. Були потребування, зв'язані з дрес-кодом. Це для мене так само було певною ступені випробування, бо необхідно було знайти сукенки. По потребуванням це необхідно було певного кольору, та темного кольору, не світле. Ось, мені гардероб був до цього зовсім інший, і я, щиро кажучи, ну, розвучилася сукенки носити, да, мені треба було якби зрозуміти, що мені пасує чи не пасує. Врешті-решт я прийшла до висновки, що треба говорити з професіоналами у справі пошиву одіння. І ось знайшлася дівчина, яка мені зробила ось гэтыя сукенкі за короткий час, зробила просто шикарно. А дівчина беларуска? Самое головне, що дівчина беларуска, своя дівчина, вельми своя, і ми порозумілися на всіх узровнях, і по відносинах до мови по-беларуску говорили, це знову ж настроювано на одну хвалю, і по густам, і по подказкам, що все, що вона казала, я старалася виконувати, в принципі, довірилася їй як професіоналу, і вона мені не підвела, дякую їй за це велике.
На Нобелевскую церемонию была запрошена и правоабаронца «Вясны» Діяна Пінчук. У яе таксама ўзніклі пытанні з дрэс-кодам, і яна яго не выканала. Якім чынам? Слухаем. Патрабаванні дрэс-кода былі вельмі жорсткія. Гэта мяне вельмі ўганяла ў такі стрэс, таму што я так не вельмі люблю наогул прытрымлівацца дрэс-кодаў. Але для мяне было важна, канешне, і паставіцца адказна і для да Нобелеўскага камітэта, які гэта ўсё арганізоўваў, да гэтых правілаў, якія існуюць шмат-шмат гадоў. Але для мяне было важна, нават больш важна паставіцца да свайго адзення, да знешняга выгляда больш сімвалічна і ідэйна. Для мяне было важна, каб са мной у гэты дзень прысутнічаў Алесь Беляскі. Я думала зрабіць нейкі значак, каб павесіць там на сукенку некую, якую патрабавалі правілы вось гэтага дрэс-кода. Ці там на кашулі вышыць штось, але было вельмі мала часу. І я ўжо выбрала з таго, што існуе. Я вырашылася апрануць цішотку з Алесем, Freedom for Алесь Беляскі. Я апранула касцюм, звычайны пінжак і брюкі. Вось, але я ўжо была ўпэўнена, што мяне не пусцяць. Я ўжо так змірілася, думаю, ну, будзе, калі што, інфанагода ўсё роўна, і ўсё роўна Алесь прагучыць. Калі не ўнутры залі, дзе адбываецца Нобелеўская цырымонія, не ўбачаць яго, ну, бачыце, тады яго на мне, напэўна, каля будынка. Вось, але я ўжо змірілася з гэтай думкай і ўжо падрыхтавалася распавядаць і на ўваходзе ахоўнікам, і тым, хто прапускае, хто такі Алесь Беляцкі, таму што, забягаючы наперад, калі я праходзіла, разумення не было. Але насамрэч я дарэмна хвалювалася, таму што не звярталі ўвагі, і я спакойна прайшла. Але некаторыя наведвальнікі гэтай цырымоніі госці пазнавалі, і да мяне некалькі чалавек падыходзілі і такі: «О, Алесь, мы з ім знаёмы». Вось, і гэта было вельмі прыемна і важна для мяне. Таму мне так гэтая цішотка ў той вечар вельмі грэла, і такое пачуццё выкананай некай місіі было. Таму што наогул такія на гэтай цырымоніі ў мяне былі такія складаныя пачуцці, супярэчлівыя дзесьці, таму што з аднаго боку я вельмі ганарылася Алесем, а з іншага боку я вельмі-вельмі сумавала праз тое, што ён не можа сам атрымліваць гэтую узнагароду. І я ведаю, наколькі гэта важна для яго. Вось, таму в некім сэнсе я сабе прыдумала гісторыю, што ён вось такім чынам пабываў таксама на цырымоніі і праз такую рэч, як цішотка і Freedom for Алесь Беляцкі. Добра, што Нобелеўскую прэмію міру ўручаюць у Осло, а не ў Стокгольме, таму што ў Стокгольме дрэс-код больш жорсткі. У Осло ён усё ж такі трошкі менш. Я думаю, гэта звязана з тым, што звычайна Нобелеўскі лаўрэаты прэміі міру, яны ці актывісты, ці з розных НДА, і там, ну, я думаю, гістарычна склалася, што ён менш строгі. Мы набліжаемся да самой Нобелеўскай цырымоніі, што з нашымі героямі было незадоўга да яе ў нарвежскім гатэлі. У першую ноч у гатэлі са мной здарылася вельмі дзіўная гісторыя, мяне пакусалі клапы у Осло. Канешне, я паскардзілася на рэцэпшэне, мяне прыселілі ў іншы нумар, але якбы справа ўжо была зроблена, я ўжо клапамі пакусана. Па-першае, яны якбы для здароўя не шкодныя, але, ну, па-першае, проста, ну, якбы мерзотныя. Па-другое, мяне шмат пакусалі, і гэта іх укус, яны былі такі чырвоны, як камарыны падобныя, але шмат, і клоп ён так кусае, ён паўзе, кусае, яшчэ трошкі паўзе, кусае, і кусае, ну, такі сузор'і атрымліваюцца. І мне былі на руках, на нагах, яны чырвоныя, яны часаліся, на некаторых здымках бачна, што я ўся ў гэтых укусах, і, ну, шчыра кажучы, гэта, мабыць, апошняе, што я чакала сустрэць падчас Нобелеўскіх мерапрыемстваў, гэта клапоў.
Ну і ще історія є про гэтий готель, як у ноч перед церемонією з 9 на 10, серед ночі просто завіжала, запішала пожарна сигналізація. Я прошнулася на угол, не розуміючи, що відбувається. Мій мозг там придумав, що я в Україні, ці, ну, на угол просто, щось ти не зрозуміла. Я пам'ятаю, висунулася у коридор заспана, гляжу, там побач стоять колеги так само з сусідніх номерів, не розуміють, що відбувається. І наш колега з іншої правооборонної організації, я вже бачу, і він вже опранутий, з чемоданом, спакований, і вже йде, евакуюється на перший поверх. А ми ще білоруси такі, не розуміємо, такі, що може, може так і треба, типу, що нам робити. Ось, але там нічого не було серйозного, ми так почекали ще, і не прийшлося сходити. Але потім колеги ділилися, що там хтось думав, що це вже якась провокація, хтось думав, що так це все підбудували, щоб сорвати на мене щось. Ось, тому що, звісно, ось цей тривожний фон завжди з нами, стресовий, і вже ми навіть часом не контролюючи, придумляємо щось, які цікаві речі, скажімо так. Давайте ще кришку розповідемо про Осло. Норвегія ввогалі відома не тільки тим, що там уручається Нобелівська премія міру, але і своїм надвор'ям. Я захворела, тому у чатіку я шукала ніякі таблетки від температури, які би мене там, за ніч підняли на ноги. Але я прилетіла, було там вельми холодно, там вельми незвиклий був клімат, а я ще прилетіла з Грузії, тому це наогул було такий прям виклик. Виклик так само був набити у аптеки ніякий порошок, який так само підняв мене, поставив на ноги. Ось, тому що я розуміла, що там щось може бути по рецепті, чи там мені щось не продадуть, але все добре отрималося, я набула собі таблетки і так крыху ачуняла. Ще цікаво, що ми жили таким невеличким готельчику. У нас були вельми маленькі номери, там тільки напевно ложок і вмішався і все. І там не було навіть там кубочку ці стакану. І тому, коли я гэтий порошок набула, там же нема імбрика, а мені не було сили спуститися на перший поверх, каб там на ресепшені щось взяти. І я взяла просто з крана гарячої води, налила у гэтий пакетик, ось, і пила. І тому гэта ось самі запамінальні здымак з Осло, гэта ось каля крана, ось гэтий пакетик з леками п'ю. Я захворела. Ну, это ж Норвегия. Ну, я не ведаю, с чем это связано. Я чула, ну, и бачила, конечно, что некоторые из моих коллег так само. Есть подозрение, что это был еще раз ковид. У меня была температура, она поднялась за день до самой церемонии. Я кашляла. И, конечно, ну, великую частку церемонии я просто сидела и стримливалась, как бы не кашлять и не сморкаться в прямом эфире на первом шерогу. Ну, это не то, как я хотела бы выглядеть, разумеется, под час этого. Ну, и, конечно, из-за этого не могла быть в этом моменте там, на 100%. Наближаемся до самой Нобелевской церемонии. Помните, как жонка Олеся Беляцкого Наталья Пинчук рассказала про свое хвалевание? А как она себя чувала под час самой Нобелевской церемонии? Пам'ятаю тільки, мабуть, як я йшла до трибуни, що от на мене от знизошло це спокійствие, такий спокій, і вже далі якби внутрішня така збраність була. І ще не така, може бути, незручність була тим, що я читала текст про окуляри. Окуляри тільки мені були для читання. От. І зрозуміло, коли я гляділа вже у саму аудиторію, я бачила аудиторію, але бачила праз таке розмите шкло. І в певному ступені емоції і як мене сприймала аудиторія, я не бачила. Ось, може бути, гэта мені у певній ступені так само і заспокоїло, і вирятувало, і дало можливість так триматися в односному спокої. Гулом, коли уже відбувся сам день 10-го,
снежні, конечно, было шмат хвалявання. У мяне былі вельмі вялікія чаканні ад нобелеўскіх лекцый ад лаўрэатаў, таму што ну, гэта такая кульмінацыя, гэта магчымасць для людзей выказацца на ўвесь свет, выказаць свае думкі. Мне вельмі шкада, што не было лекцыі асабіста ад Алеся і не было магчымасці ад яго ўзяць гэты словы. Але, канешне, прамова ад Наталлі, жонкі Алесі Бляцкай, атрымалася вельмі моцнай і уразіла мяне. Наталля выступала першая, потым з нобелеўскай лекцыі выступаў Ян Рачынскі з мемарыялу, а потым Леся Матвійчук з ЦГС. І, канешне, яны былі трошкі розныя. Для мяне ж было цікава, што я ўсе гэтыя тры лекцыі слухала на тых мовах, на якіх яны былі сказаныя. Там Наталі на беларускай, мемарыальскую на расейскай, а украінскую на украінскай мове. І цікава, што, ну, відавочна, да, што я разумела ўсе тры. А яшчэ пасля нобелеўскай цырымоніі быў сярод іншага і банкет з каралеўскімі асобамі. Якія яны? Мы сидели за столах, там, где было позначено кожное место. Размовы были, коли говорить про королевских особ, то у нас особенная была встреча. Нас возили на у палац, где мы сидели и полный час говорили. Да, все. И были король с королевой, принц и ягоная жонка. Размова была вельми приятная, незмушенная. Себе почували мы вельми так комфортно. И в этом плане семья королевская мне вельми сподобалась. Они такие королевские особы, але простые люди. Так, але достатково, да, демократичные. В этом плане я кажу, что никаких таких ни емкостей, никаких таких складанностей коммуникации не отчули. Сдавались пытания, бачно было, что для их это не просто формальные пытания, что они зацікавлены ситуацией. Там у кожных представников у нас были Украины, Беларуси и Россия. І кожны задаваў пытанне не па такім цырыманіяльным раскладзе, а бачна, што часам то, што ўзнікало ў галаве, то яны пыталіся. Дайте, давайте, за светлое, за Нобеля, за Олеся, за его свободу. Свободу, Олеся, Олеся. А гэта іншы банкет у Вільні, дзе мы сабраліся разам, як я казала на пачатку падкаста, каб паглядзець на трансляцыю нобелеўскай цырымоніі. Вы пачулі голас Сержука Сыса. Яго таксама Алесь Бяляцкі запрасіў на нобелеўскую цырымонію, але Сержук туды патрапіць не змог. Як можна прапусціць такую значную падзею? А ўсё дзякуючы беларускаму рэжыму. Ну, найперш хацеў бы сказаць, што такі шанец чалавеку даецца раз у жыццё, і то не кожнаму, патрапіць на ўручэнне нобелеўскай прэміі. Тым больш, калі прэмію атрымлівае калега, праабаронца і сябар дзяцінства. І тое, што я патрапіў у гэты ліст абраных, гэта таксама была вялікая-вялікая такая для мяне, ну, пашана са стараны Алесі Бяляцкага. Аднак, паколькі мой пашпарт застаўся ў следчым камітэце ў Беларусі, я апошнія два гады жыву без дакумента, то практычна я не меў такой магчымасці з відам на жыхарства літоўскім патрапіць. Канешне, я зразумеў, што можа выручыць трывал пашпарт літоўскі. Я пачаў яго рабіць, але таксама прайшоў час, і я не змог патрапіць туды. Самае дзіўна, канешне, што калі я паехаў у аэрапорт, бо быў у мяне квіток у Нарвегію, просто памежнік сказаў у Літве, што вы маглі прыехаць заранее за дзень і пагаварыць з нашым начальствам. Раптам бы яны далі такі дазвол, што вы з відам на жыхарства паехалі на ўручэнне Нобелевскай прэміі міру. Ну, это уже так атрымалася, што як атрымалася. Я вельмі шкадую, што не быў на гэтай урачыстай цырымоніі, таму што гэтага хацеў Алесь. Па-першае, па-другое, ну, я уже паўтаруся, што больш такой магчымасці, верагодна, не будзе ніколі. Хіба што беларусам яшчэ каму-небудзь дадуць. Але гэта наўрад ці. Ну, але ж вы пабывалі на іншай, як бы, урачыстасці, гэта ў Вільні, калі ўсе разам глядзелі онлайн-трансляцыю ўручэння Нобелеўскай прэміі.
міру Алесю Беляцкому і іншим лауреатам. Так, я пам'ятаю, як ми збіралися, хвилювалися і зібрали шмат людей, каб паглядзець менавіта, як уручалася гэтая прэмія. І мені гэта вельмі кранула. І ведаеце, так і, ну, вельмі хвалююча было для ўсіх, ты прысутнічаў, но для мяне асабліва, тому што там побач з нашымі калегамі, з нашымі сябрамі мог бы быць і я. Уразілі словы Наталі Пінчук, якая перадавала тэкст Алесі Беляцкага. Это мне вельмі кранула, я не ведаю, я вельмі быў схваляваны, канешне. А яшчэ сярод нобелеўскіх урачыстасцяў было і шэсце, якое Наталя Пінчук назірала з балкона. Момант в церемоніях, у спісках з гэтых усіх момантаў, якія павінны былі адбыцца у Осло ў гэтыя дні, было такі, як шэсце з факелами, якое павінна было адбывацца і каля сцен вось гэтага гатэля, дзе мы знаходзіліся. Я сама, скажам так, ніколі не чула, не ведала, што гэта такое. Шмат хто ў мяне пытаўся, яшчэ да гэтага спрабаваў, каб я растлумачыла, што б гэта значыла. Я сама не магла растлумачыць да таго часу, пакуль не акунулася ў атмасферу з гэтага моманту. Аказалася, там неабходна было лаўрэатам, нам траім, выйсці на балкон і вітаць тых людзей, якія вось прыйшлі да сцяну гатэля. Да, і яшчэ цікава было патрабаванне, што мы павінны былі стаць па росту. Всё там было дастаткова рэгламентавана. Ну, але так аказалася, што мы ўсе там амаль што пад лінейку былі роўнымі і ўжо незалежна ад гэтага выйшлі на балкон. І ў гэтым сэнсе спяванне песні было вельмі важным, таму што выходзіш і перад табой вот маса людзей стаіць. І першае, на што я арыентавалася, гэта на нашы нацыянальныя сцягі. Там былі сцягі, і вось я разварочвалася ў бок той групы людзей, якія стаялі пад гэтымі сцягамі і махала. Но калі пачула пагоню, па голасу таксама арыентуюся, я ўжо вельмі так сардэчна вітала. І ўражанне такое вельмі магутнае, вельмі моцнае, калі ты бачыш і адчуваеш сваіх у той чужой краіне, і людзей, якія цябе прыйшлі падтрымаць, вітаеш з усёй сардэчнасцю. На жаль, запісаў, як прагучала пагоня ў Осла, не засталося. Таму зараз гучыць пагоня ў выкананні беларусаў трохгадовай даўніны ў метро ў Менску. Я палічыла, што гэтая пагоня перадасць той момант, які быў у Осла. Але хто ж спяваў пагоню ў Осла? Гэта, канешне, былі беларусы, сярод іх Вольга. Як апынулася, ўсё было не запланавана. Гэта проста так лёс сышоўся. Паслухаем Вольгу. Вольга, вы аматарка традыцыйных спеваў. Як вы трапілі ў Осла? Атрымалася не зусім запланавана. Яшчэ раней мы дамаўляліся з мясцовай беларускай дыяспарай, што я са сваімі калегамі мы прыедзем у Осло, каб паказаць для мясцовых беларусаў і не толькі беларусаў калядны абрад. Паездка гэта планавалася за некалькі месяцаў, і так склаўся лёс, што вызначаная дата вось супала з нобелеўскімі вось урачыстасцямі, і паралельна мы змаглі вось паўдзельнічаць у тых мерапрыемствах, ну, якія былі як бы агульнымі для жыхароў і гасцей Осла. І нам было вельмі прыемна, мы былі шчаслівыя, што вось так склаўся лёс, што менавіта ў гэты час мы будзем там. Гэта насамрэч было для нас вельмі ганарова і прыемна, што атрымалася паўдзельнічаць вось у факельным шэсці і паспяваць пад балконам Гранд-отэля перад нобелеўскімі лаўрэатамі. Там такі момант быў, што яны выйшлі на балкон, і вы іх бачылі і праспявалі. Можаце узгадаць гэты момант? Так, мы спачатку ішлі вось у складзе факельнага шэсця, гэта было вельмі прыгожа, было шмат людзей. Потым вось калі мы прыйшлі непасрэдна да Гранд-отэля, і так атрымалася, што наша група вось стаяла якраз насупраць
балкона, і ми чекали ось виходу Нобелевських лауреатів, і ось чекали, вирішили, що почнемо співати, якби не чекаючи, коли не вийдемо. І так отрималося, що як тільки ми почали співати там білоруську колядку, і одразу ось появилися герої всіх цих церемоній, ось Нобелевські лауреати. І якби спеціально для співдарення Наталі ми вирішили заспівати «Погоню». Ось і було бачно, що якби вона чує і підпіває. Ось, ну і це було вельми кранально. І ми були раді, що змогли ось оказатися у цей час, у цьому місці. І ось таким чином так само підтримати співдарення Наталю. Я сподіваюся, що для її це було приємно почути в Осло білоруську пісню, почути погоню. Народу було доволі шмат, причому нас спривали прихопити ініціативи представники і представниці, ми так зрозуміли, іранської супольності, бо ну, проблема якби в Ірані, вона, в принципі, подобна на глобальна на проблеми Білорусі, це ось диктатура і порушення права чоловіка. Ось представники іранської діаспори так само там вельми гучно себе обозначували. Вони йшли з плакатами, там з, ну, з таким доволі мощним гуковим супроводженням, але нас почули, і це, мені здається, було на той момент найважливіше, хоча, ну, якби кожен народ, кожна діаспора має право виказатися і ніяк обозначити так само свою проблему, свій боль. Тобто, ну, претензій до представників Ірану у нас не було. Ну, таке життя. Всі хочуть уваги і ніяк звернути на себе, на проблеми своїх країн, увагу ніяк до міжнародної спільності, ніяких важливих людей. Не знаю, наскільки це допомагає чи допоможе, ну, ці проблеми вирішити, але ми живемо в такому світі, що велику роль грає от мені та бачність. Діля того, щоб тобі на ній допомагали, звертали увагу, треба постійно показувати, що ми є, що наші проблеми не зменшилися, а наоборот, стали ще більшими, особливо зараз в умовах, коли ще йде війна. Во всякім разі, я, мабуть, так перший раз згадую про ці події. Я старалася їх, може бути, записати, але мені не отримувалося, тому що, вірогодно, доволі моцна в мені була стресова ситуація. І я ще до цього часу, мабуть, переодолюваю її. Да. Треба взяти, записати, да, більш подробязно про те, що відбувалося, тому що всі ці моменти поступово стираються з пам'яті, а ніякого я вже навіть не пам'ятаю. Де люди, які були зі мною, згадуються, я на їх лежу з дивленням, бо я цього не пам'ятаю. Мені вельми було на той час так засереджена увага на таких вельми визначальних моментах, які я повинна була зробити. І, мабуть, я мало чого бачила вокруг. Ось так виглядав бекстейдж Нобелівської церемонії у Осло 2022. На жаль, чи на щастя, коли улічувати клопов, але це я жартую, звісно. На жаль, Лесь Беляцький не змог поприсутнічати на своєму врученні Нобелівської премії і відчути заодно увесь гети бекстейдж. Нобелівський лауреат за кратами – ось, на жаль, наша речаїсність. Але все ж обвящення білоруса Нобелівським лауреатом стало подарунком для усіх білорусів. На гэтым я з вами розвітуюсь. І попрошу вас писати коментарі до гэтага выпуску подкаста. Для мене гэта сапраўды важна. І слухати наш подкаст «Вясна прыйдзе». Буду удзячна, калі вы падзеліцеся гэтым выпускам са сваімі сябрамі. Але будьце асцярожны, калі вы ў Беларусі, бо наш подкаст прызнаны экстрэмісцкім фармаваннем. Бывайце і не губляйце святочных момантаў у сваім жыцці.